Хвала Христу, вітаю вас, шановні слухачі Радіо Марія. Разом з вами сьогодні я, Лена Хурс, за гукорежисерським пультом Юрій Хришталевич, а у нас у гостях доктор сакральної теології, доктор філософії, бібліст, спадарня Ірина Дубянецька. Вітаю вас, спадарня Ірина. Добрый день, вітаю. Сьогодні поговоримо з спадарняй Іриною про Франциска Скарину. Не здзіўляйцеся, тому що є нагода. У гэты чацвер 20 студзеня у 5 краінах Еўропы, у Беларусі, у Літве, у Польшчы, у Італіі і ў Празе будуць цэлебравацца святыя імшы з такой нагоды, што ў гэтым годзе 22-м адзначаем 500-годдзе з выдання малой падарожнай кніжкі Франциска Скарына. Вось пра гэту падзею, таксама пра самога Франциска Скарыну мы паразмаўляем са спадарняй Ірынай. Кажуць, што мікрафон ад вас далёка, спадарня Ірына, давайце вам перадам так. І першае маё пытанне будзе такое. Ну вось 20 студзеня гэта ўсё будзе адбывацца, але гэта, я так разумею, даволі умоўная дата, так? Што мы ведаем пра дату выдання малой падарожнай кніжкі, а што не ведаем? Добра, дзякуй за пытанне. Мы ведаем, вот уже некалькі, уже паўстагоддзя ведаем, прыкладна, што малая падарожная кніжка была выдадзена ў 1522 годзе. А даты няма. Значит, тут самым датаваннем это вельмі цікавая рэч. Вот як мы ведаем пра празскую біблію Францішка Скарыны, тое, што ён ставіў даты у пасляслов'і да кожнай кнігі, як он выдаваў. І там мы дакладна ведаем і год, і месяц, і дзень. Таму што і вот мы цудоўна ведаем, што 6 жніўня 1517 году Францішак Скарына надрукаваў псалтыр, першую кніжку, першы беларускі пераклад, друкаваны пераклад Бібліі. І адзін з першых перакладаў Бібліі вот ужо у Новай Европе. А малую падарожную кніжку Францішак Скарына выдаваў у Вільні. Ён паспадзяваўся, вярнуўшыся з Прагі на радзіму, што можна будзе таксама распачаць уже кніга друкавання на радзіме ў сваёй краіне. І ў Вільні взяўся зноў за кнігадрук. Значит, там для гэтага ніякай інфраструктуры няма, нічога не падрыхтавана. І вот в адрозненне ад Прагі, дзе ён рабіў беларускую кнігу, там уже кнігадрук быў моцна развіты, і пераклады Бібліі былі моцна развітыя, лепш, чым у большасці краін Европы. У Вялікім княстве літоўскім гэтага нічога не было, і Францішак Скарына, відаць, проста это все з нуля пачынаў. І ён зрабіў толькі 2 кнігі, наколькі мы ведаем на радзіме, малую падарожную кніжку і апостол. І апостол мае сваю дату, 1525 год. І малая падарожная кніжка выпадае з гэтай скарынавай традыцыі дат. І пытанне чаму? Таму што ён даты паўсюль ставіў, а тут даты ён ніякую не паставіў. І вельмі доўга скарыназнаўства меркавала, што малая падарожная кніжка была выдадзена нават пасля апостала, значит, пасля 25-го года. Дзесьці там ужо напрыканцы 50-х гадоў былі меркаванні, што можа она была раней ўсё ж такі зроблена. Дзесьці можа быць 24, 25, 23, 24 год. І так яно з кніжкі ў кніжку, з даследавання пераходзіла гэта ідэя, што яна была надрукаваная, значит, дзесьці напрыканцы першай паловы 20-х гадоў. І тады за справу взяўся отец Александр Натсон. І ён даведаўся, што ў Капенгагене ёсць яшчэ адзін асобнік малой падарожнай кніжкі, іх увогуле мала вельмі ў свеце. І ў гэтым асобніку ёсць 5-й раздзел, якога няма у вядомых асобніках. Значит, вядомыя асобнікі мелі там 4 раздзелы. І 5-й раздзел – это пасхалія, каляндар. І ён зрабіўся намаганні, каб раздабыць мікрафільмы. Ён раздабыў, яму прыслалі мікрафільмы, ён працаваў з мікрафільмамі, і ён расчытаў гэтую капенгагенскую пасхалію, такі тэрмін ёсць. Капенгагенская пасхалія вельмі дакладна дае царкоўны каляндарны год і рухомых і нерухомых свят на 1522-1523 гады. Гэта значыцца, што яна мусіла быць зроблена не ў гэтыя гады, а раней, не нашмат раней, таму што інакш бы сэнсу не мела. І таксама было зразумела, там ужо Скарына ставіў даты, у які дзень якога месяца будзе тое ці іншае свята, і рухомае, і нерухомае. І ён пачынаў каляндарны год не з 1 студня, а з 1 верасня.
Як бы тады у тым часе пачатак года быў досыць такая рухомая рэч. Это не так, як цяпер у нас вот это жалезабетонна, все 1 студня пачынаюць святкаваць Новы год. Тады гэтага не было шмат розных варыянтаў пачатку года. І вот гэты царкоўны год быў адзін з варыянтаў. Царкоўны год пачынаўся 1 верасня, і цяпер у усходняй традыцыі пачынаецца 1 верасня. І вот, як мы ведаем, ёсць два царкоўныя календары, вот менавіта літургічны календар, які пачынаецца з Вялікадня, ад Вялікадня да Вялікадня, і календар нерухомых свят ад 1 верасня да 31 жніўня. Значит, такім чынам. І вось на ўсходняй традыцыі гэта было такая самая пашыраная, самая нармальная, самая звычайная практыка. У заходняй традыцыі і так магло быць. Магло быць адным чынам, іншым чынам. І Скарына пачынае свой год з 1 верасня 1522 года. Значыцца, глядзіце, такім чынам 22 год пачынаецца з 1 верасня 22 года. Значыць, ён павінен быў выдаць гэта дзесьці вось у гэтым часе. І отец Александр Нацан просто паставіў дату паводле капенгагенскай пасхаліі ад пачатку 22 года да канца жніўня 22 года. Она мусіла выйсці. Вось. І это вельмі цікава, ён напісаў артыкул на гэту тэму, потым дзесьці яшчэ, і вот як у першым артыкуле так і напісаў, што вось адна з белых плям у скарыназнаўстве закрытая. І вот ён закрыў гэту белую пляму. І цікава, што яно было неяк прачытана, потым напісаў па-беларуску, напісаў па-ангельску, і тады яно неяк стала прынята, ніколі не спасылаючыся на яго, адкуль раптам гэтая дата взялася. Таму што асноўнае скарыназнаўства было савецкае, і ў Савецкім Саюзе спасылацца на отца Александра Нацана было абсалютна не прынята. Ён у Лондоне, ён жыў у Лондоне, ён у Лондоне зрабіў пераклады ўсёй па сутнасці ўсходняй літургічнай традыцыі на беларускую мову. І ён вельмі доўга быў, ён быў сам нас, он быў рэктар беларускай каталіцкай місіі ў Лондоне, он быў святар усходняга абраду, каталіцкі святар усходняга абраду. І уже згадаць яго, уже калі пра яго зайшла гаворка, ён быў адзін з самых выбітных скарыназнаўцаў, безумоўна, але і ён цікава сучаснаму, відаць, слухачу будзе ведаць, што ён дзесяцігоддзямі быў адзіны чалавек у свеце, хто кожны дзень маліўся за Беларусь па-беларуску. От цяпер маліцца па-беларуску гэта нармальная практыка. У тым часе гэтага абсалютна не было, па-беларуску не маліўся ніхто, апроч яго, і потым па ягоных літургічных перакладах распораз там дзесьці яшчэ хто-небудзь. І вот гэта, конечно, вельмі здорава, што цяпер гэтае святкаванне такое ідзе в міжнародным маштабе ўжо ў 2022 годзе на 500годдзе менавіта той даты, якую калісьці знайшоў отец Александр Нацан. Это наконт даты. Так? Значит, такім чынам мы ведаем, што гэта гэты год, і гэта пачатак, па сутнасці пачатак беларускага кнігадрукавання ужо ў сваёй краіне. Цяпер Вільня па-за межамі цяперашняй Беларусі. 500 год таму гэта была адна краіна, і гэта была менавіта Скарына. Мы ведаем, што ён з Полацка, але сталіца ягонай краіны была Вільня, і таму менавіта ў Вільні ён пачаў гэты кнігадрук. І цяпер, конечно, літоўцы гэта вельмі інтэнсіўна святкуюць як пачатак кнігадрукавання ў Літве. У Літве... Давайте посмеёмся трошки. Слова Літва просто мае як мінімум два сэнсы. Так? І таму это сапраўды пачатак кнігадрукавання в Літве, можна сказаць, у гістарычнай Літве. То есть это пачатак кнігадрукавання ў Беларусі, гэта таксама 2022 год, 500годдзе. Таму гэта, конечно, і для Беларусі мусіць быць вельмі вялікая дата, і было бы лагічна, каб гэта адзначалася на дзяржаўным узроўні, каб гэта адзначалася вельмі шырока, там, каб гэта вся і білборды ў горадзе, і масавая інфармацыя, і перадачы, і канферэнцыі, гэта было б вельмі лагічна і нармальна, потому што гэта все ж таки апроч заходняй Европы і паўднёвай Европы, это вельмі ранні пачатак кнігадрукавання. Мы 4, я памятаю. 4 это не с кнігадрукаваннем, это з перакладамі Бібліі. З перакладамі. Это адна з гэта 3 вялікія традыцыі было. Там, можа быць, і былі іншыя. У гэтыя часы да 1517 года, ад канца 15 стагоддзя, 1566 года, калі першы пераклад італьянскі быў зроблены на італьянскую мову, і да 1517 года, калі ўжо
італьянскі, некалькі чэшскіх, некалькі нямецкіх. То есть вот это былі вялікія традыцыі, это чэшскія пераклады і нямецкія пераклады. Маглі быць яшчэ спарадычныя пераклады іншыя, пра якія мала вядома. Але гэта тут што істотна, это тое, што 1517 год, все ж таки 6 жніўня, гэта да Лютера. Это до 31 кастрычніка 1517 года, ну, это зноў-такі умоўная дата. Але рэфармацыя пачынаецца ў 1517 годзе, вот у канцы кастрычніка, но ясна, што это уже канец года, там калі яна набірае маштабы. І нашмат пазней, калі пераклады Лютера робяцца перакладамі, потому што поўнае выданне выйшло толькі ў 1534 годзе, ажно. Але пераклады новага запавета, вот яны пачыналіся дзесьці ў 20-е гады, але рэфармацыя пачынаецца ў 17 годзе. Рэфармацыя лічыцца вот як бы штуршок для перакладу Бібліі на нацыянальныя мовы, якіх, як тады, вот як мы ведаем, там такой рэчы, як нацыянальная мова, як літаратурная нацыянальная мова, то практычна няма. Там можна казаць толькі, я не ведаю, ну, пра італьянскую, безумоўна, потому што там ужо стагоддзямі раней там пачалося адраджэнне, так? У 14 стагоддзі Данте Петрарка Боккаччо, ну, это толькі Італія. А так это все дзесьці у 16 стагоддзі пачынаецца, у самых ранніх, у іншых у 17 стагоддзі пачынаецца, ну і пазней пачынаецца. І пераклады Бібліі на гэта вельмі ўплывалі. Это толькі Беларусь, відаць, у такой сітуацыі апынулася, што пераклад адзін з самых-самых ранніх, і ён не стаўся вот такім вось этим культуратворчым фактарам для Беларусі. Беларусь потым далей жыла 20-го стагоддзя, нібыта ў яе не было Францішка Скарыны. Хаця вот, ну, параўнанні з іншымі краінамі это адзіная, відаць, такая. З самых-самых ранніх пачаткаў і вот такіх вот і вельмі позніх фіналаў. Ну, у нас все так вельмі цікава адбываецца. Спадарня Ірына, ну тады ўжо лагічна будзе запытацца пра мову малой падарожнай кніжкі. Вось што за яна, і таксама праблемнае там пытанне, так? Ну як праблемна? Там можна таксама пачаць яшчэ ад праскага Скарыны. Вот, вельмі пашыраная думка, і нават дагэтуль, хоць уже як бы даследаванне было вельмі многа, што нібыта мова саміх перакладаў Скарыны Бібліі, праскай Бібліі 517-519 гадоў, што гэта такая падбеларушаная трошачку царкоўна-славянская мова. А ўжо прадмова і пасляслоўе это беларуская мова таго часу. І пра малую падарожную кніжку, то зразумела, яна напісана таксама на беларускай мове таго часу. Там рэч у тым, што пераклады Бібліі Скарына адаптоўваў пад кніжную традыцыю, але даследаванні паказваюць, што там ёсць, ну, скажем, там велізарны працэнт там беларусізмаў, чэхізмаў, лацінізмаў, грэкізмаў і царкоўна-славянізмаў. То есть, як бы, мова-то все роўна беларуская. Яна адрозніваецца, мова перакладу Бібліі ад мовы прадмовы пасляслоўяў, яна адрозніваецца, яна нашмат больш вот у такі у славянскі бок, але это не сказаць, што это царкоўна-славянская мова, это будзе вельмі вялікая памылка. Это все ж таки беларускі пераклад. Просто Скарына так бачыў, яму так здавалася, што вот гэта будзе лепш прачытана, лепш будзе неяк успрынята як біблійная мова. І ён адрозніваў біблійную беларускую мову ад навуковай, так бы мовіць, беларускай мовы. Малая падарожная кніжка адрасаваная, вот як, ну, зрэшты, як і Біблія. Памятаем, што на тытульным аркушы да поўнай Бібліі Скарына напісаў, што гэта Біблія руска, выложена доктором Францішкам Скарыною славного града Полацка, Богу к чці, людзям паспалітым к добраму научэнню. То есть адрасат гэтай кнігі гэта паспалітыя людзі. Паспалітыя людзі это, ну, вот, больш-менш тое, што мы цяпер называем трэцяе саслов'е. Якраз тое, што нараджалася, што рухала вельмі моцна вот гэты весь ну, тое, што вот новым часам стала, так? То есть это вот людзі, якія не шляхецкага паходжання, але якія там пачыналі там прадпрымальніцтва, якія пачыналі падарожнічаць, якія пачыналі навуку рабіць, якія пачыналі такую інтэнсіўныя інтэлектуальныя прарывы таго часу. І Скарына адрасуе ім сваю працу, і малая падарожная кніжка, она таксама адрасавана вот, ну, пабожным людзям, так, якім это будзе чытаць, будзе цікава чытаць. А чаму она малая? Потому што она малога фармату. Малыя фарматы у Европе былі у тым часе вельмі ўжо развітыя. Як бы вось там, ну, в Европе, гаворачы пераважна, там Італія, Нямецчына, Францыя,
асабліва Італія, Нямецчына, так, Швейцарія, можа, таксама. Там, дзе, ну, была там, сказаць, што это была цалкам адзіная інтэлектуальная прастора, это будзе пераборам, але это вельмі шчыльна звязанае. Вот, што адбываецца в Італіі, то і потым бачым в нізкіх землях, што адбываецца в Нямецчыне, адгукаецца в Італіі, то есть вот такім чынам. І Скарына ясна, што ён праходзіў сваю, хутчэй за ўсю, ну, это ясна, што оно не можа быць інакш, ён праходзіў праз Венецыю. Так як он у Падуанскім універсітэце абараніў доктара медыцыны, зразумела, што ён у Венецыі меў сваю базу, так? Значыць, оно як бы інакш проста не можа быць, і мы ведаем, што калі Падуанскі універсітэт з'явіўся, там весь універсітэт сышоўся на яго паглядзець. То есть ён уже быў вядомым персанажам. І там была вельмі развітая традыцыя розных тыпаў кнігадрукавання. Вот оно дзесьці, вот, ну, можа, Венецыя была, можа, і найбуйнейшым, самым перадавым цэнтрам у тым часе. Ну, калі не самым, то адным з самых, все роўна. Прага вот таксама была вельмі добрым цэнтрам, дарэчы. Вот. І там кнігі рабіліся, што тычыцца Бібліі, кнігі рабіліся у фармаце вялікім, як рабіў Гутенберг. То есть гэта такое, гэта інфоліо называлася, это як палова аркуша. І рабілі гатычным шрыфтам. А у Італіі, і для Бібліі оно так і ўжывалася. У Італіі і ў Нямецчыне дзесьці больш-менш паралельна, у канцы 15 стагоддзя пачалі рабіць фармат інкватру, это палавіна гэтага фармата, і шрыфтам, які называлі, ну, больш-менш антыква, так? То есть такім гэтым шрыфтам, які адрозніваўся ад готыкі, які больш быў падобны да вот гэтых ну, антычных, ну, мовна кажучы, антычных рымскіх манускрыптаў, біблійных у тым ліку, якія пісаліся все вялікімі літаркамі, кругленькімі, акуратненькімі, там уже як бы вялікія і малыя літаркі ўжо пайшлі. І Скарына ў такім фармаце кірылічны шрыфт распрацоўвае, значыць, ён як бы адразу Біблію распрацоўвае не ў царкоўным фармаце, не для літургічнага ўжытку, а менавіта для навучання, для людзей. І ён распрацоўвае штосьці падобнае, як ён можа рабіць, ён робіць у Вільні, ён таксама стараецца гэта рабіць вельмі якасны друк, але друк уже не такой якасці, як Празкая Біблія. Празкая Біблія – это, ну, найвышэйшая класа ўвогуле, вот, кніга друкавання. І малую падарожную кніжку ён робіць яшчэ палавінным фарматам. То есть ён робіць маленькі фармат з тым, каб можна было... Вось у нас малітоўнік ляжыць вось больше, так? У 2 разы больше? Просто каб мы уяўляліся, у 1,5 раза. Да. Недзе вось так. Да. Тобто не зусім кішэнны, так? Ну, ён па тым часе кішэні былі іншага памеру, так? Яна невялікая, яна большая, конечно, за гэту, але гэта такая менавіта, каб можна было з сабой браць у дарогу. Ну, таму так і называецца. Малая падарожная кніжка, она падарожная, потому што мы ее можам браць дарогу, і зноў-такі вот якая інтэнцыя, так? У дарозе быў у сувязі вот з усім гэтым літургічным царкоўным жыццём, каб ведаў все святы, каб ведаў все посты, вот, значыць, калі пост, калі не пост, калі якое свята, малітвы, акатысты. Ён сам складае акатысты. Это вот это калі у нас паўстае ўвесь час пытанне, там якого вервызнання быў Скарына. Так. А у нас это вот тыя акатысты гавораць на бок усходняй традыцыі, таму што у лацінскай традыцыі іх не было. Это ўсходняя традыцыя, грэцкая традыцыя. Ну, то, што, конечно, он сябе называе францішкам, францыскам он сябе ніколі не называў. Францыск это прыдумалі ўжо ў савецкім часе. Ён піша дакладна «Я францішак», і піша францискам Скарынам выложена, то есть імя ў яго францішак. І ён, імя францішак, это зразумела з лацінскай традыцыі, з еўрапейскай лацінскай традыцыі. Вось. Это нават яшчэ пратэстанты кажуць, што ён пратэстанцкага духу, бо Біблію перакладаў. Правильно, але просто ранавата. Ранавата крыху для пратэстантаў, але і вот тое, што мы ведаем, што ў Вільні ён служыў у віленскага біскупа Яна. Але мы не ведаем, што это быў за біскуп. То есть мы не ведаем, і таму мы вот дакладна не можам сказаць, чаму ён рабіў у грэцкую пасхалію, вот, грэцкую традыцыю, ці таму, што ён быў, вот, ну, прынамсі, як мінімум у Вільні, ён быў звязаны менавіта з грэцкай традыцыяй, ці таму, што людзі паспалітыя былі пераважна грэцкай традыцыі, і ён для іх рабіў, мы не можам гэтага ведаць. Але мы ведаем, што нават, ну, вот, ён піша рускім языком, калі ён піша пра Біблію, што маецца на ўвазе таксама вот гэтая кірылічная традыцыя, усходняя традыцыя. Бо ў Вялікім княстве былі абедзве традыцыі, але відавочна, што большасць паспалітых людзей была вот у этой усходняй традыцыі, кірылічнай традыцыі. Скарына робіць для іх.
ці сам ён быў з гэтай традыцыі. Ну, відаць, прынамсі, узгадаваны ён быў ёй. Так? Але тут можна проста шмат чаго прыдумляць. Мы дакладна не ведаем, але што мы дакладна ведаем, што малая падарожная кніжка гэта для ўсходняй традыцыі. Потому што там проста па сістэме малітваў і ўсходняе пасхалі гэта гаворыць за тое, што ён рабіў для людзей усходняй традыцыі, не лацінскай традыцыі. Але гэта вельмі важна тое, што ён робіць эту кніжку менавіта з тым, каб маецца на ўвазе, што чалавеку патрэбна ўвесь час маліцца, патрэбна быць у гэтай сувязі са сваёй традыцыяй. Таму ён робіць эту кніжку такім чынам, каб яна была зручная для перамяшчэння, зручная куды. І таксама то, што гэта падарожная кніжка, это таксама для тых самых людзей, якія перамяшчаюцца, якія гандлююць, якія коміваяжорствуюць это цяперашняй мовы, это менавіта тыя людзі, якія разносілі цывілізацыю у тым часе, так, якія там мянялі свет просто нават фактам свайго перамяшчэння, адкрыцця новага свету. Ён гэта само па сабе, сам Скарына быў вялікі падарожнік. Так, я хацела сказаць, падобна да сябе, так? Падобна да сябе. Бачыце, Скарына, ён быў вядомы, ён быў відавочна вельмі вядомы чалавек у свеце. Міжнародна вельмі вядомы чалавек. Але так як ён паспаліты чалавек, ён не шляхецкага паходжання, то ён весь час пры каралях, пры біскупах ці пры эрцгерцагах знаходзіцца, то есть ён весь час знаходзіцца дзесьці у самых вярхах грамадства, але ён заўсёды там сакратар, там што-небудзь такого плану, таму што ён паспаліты чалавек у любым выпадку. І ён менавіта, і як ён сам чалавек новага тыпу, чалавек, які шырока адукаваны, які вучыцца ў розных універсітэтах, які атрымлівае навуковыя ступені, які там даследуе свет і працуе на культуру гэтага свету, то гэта ж сама ён на такіх людзей разлічвае. Ён такім людзям гэта все і робіць, і ён спадзяецца, што гэтыя людзі, яны робяць новы час, яны зараз робяць эту новую краіну, калі ужо пра Вільню ідзе гаворка, новую краіну, ён дзеля краіны, гэта все і робіць. Іншая рэч, што, канешне, што Вільні было цяжэй, там все ягоныя астатнія прыгоды на менавіта віленскага перыяду. А у тым ліку і зняволення у познанскай турме, з якога яго каралеўская грамата, з якога вызваляе ні многа, ні мала. Это іншая гісторыя. Запазыкаў брата, правильно? Давайте уже тады скажам, што ведаць склад злачынства. Склад злачынства, бачыце, з Масквы быў выгнаны, кнігі ягоныя спалены, он спадзяваўся у Маскве таксама кнігі друкаваць. А цікава мне, ці вядомы тыраж гэтай кнігі? Невядомы, так? Не, мы не ведаем. Колькі ён рабіў, ні з якіх ягоных выданняў. Захавалася вельмі мала. Вобмаль проста захавалася. І колькі ён рабіў, якія ў яго былі там магутнасці тэхнічныя, ясна, што яны былі вельмі невялікія, таму што это все трэба было, як ён сам піша, ціснуць. Тады у праскай Бібліі там піша «загадаў ціснуці». То есть ён не сам у варштата стаяў. А у Вільні там... Самому прыходзілася, думаеце? Можа, і самому, можа, там кагосьці наймаў, але зразумела, тут выляйце сабе працу, вам трэба выразаць літары. То есть кожную літару выразаць, падрыхтаваць гэтыя все наборныя шрыфты, падрыхтаваць ілюстрацыі. Это велізарная праца, і мы не ведаем, ці былі ў яго памочнікі нават. Тое, што ён быў друкаром, мы ж это ведаем з таго, што каралявец Кёнігсберг, ён быў запрошаны менавіта друкаром, там ён вельмі хутка з'язджае адтуль, звёзшы друкара прыдворнага і лекара. Ён сам быў друкаром і лекарам, ён іх адтуль звез. Мы не ведаем чаму. То есть там прыгоды ў яго гэтага часу вельмі цікавыя, і неяк то, што ён потым неўзабаве з'язджае назад у Прагу, гаворыць пра тое, што не задалося ў яго штосьці на радзіме, што, відаць, магчымасцяў было мала, і калі ён каралеўскае запрашэнне атрымлівае ўжо не друкарскае, і не ўласна лекарская, а навуковая, стаць садоўнікам каралеўскім. Ён згаджаецца, едзе і робіць адзін з першых у свеце батанічных садоў. Адзін з самых першых у свеце, это батанічны сад, это па цяперашнім часе, это вялікая навуковая работа. А па 16 стагоддзі, па 30-х годах 16 стагоддзя, это наогул, гэта прарыўная работа, пачаць працаваць менавіта у гэтым кірунку.
Ось, ну, і ён з'язджае туды, і там от дзесьці ўжо на нейкім этапе мы трацім ягоныя шляхі, не ведаем, калі ён памёр, не ведаем, калі нарадзіўся дакладна, не ведаем дакладна, калі памёр, вельмі цікава, конечно. Нічога не ведаем. Але я наколькі ведаю, што ў Беларусі адзін экземпляр гэтай кнігі, так? Ну, так. Малая падарожная. Белгазпромбанк выкупіў, так? Яе не было ніводнага, як у нас у Беларусі скарыны не было зусім. А скарына, это вот за савецкімі часамі было там за 100 біблій скарыны. Ну, біблія это асобныя кніжкі, там асобныя кавалкі. Але за 100 было ў Маскве, пад 100 было ў Петербургу, у Ленінградзе. І от мы калі казалі, дзе знаходзіцца скарына, это вот асноўныя такія скопішчы былі ў Маскве, у Петербургу, а там штосьці ў Варшаве, у Празе, у Лондоне, у Копенгагене, вот малая падарожная кніжка, і ў Беларусі не было нічога. І ў Беларусі оно пачало патрапляць, правда, ўжо апошнім часам, вот калі гэтымі намаганнямі Белгазпромбанка была просто зроблена кампанія па выкупе, таму што так беларуская дзяржава, она там спрабавала штосьці знайсці, але это дарагія рэчы, это сапраўды трэба была вельмі вялікая воля, каб это здабываць. Я, дарэчы, не знайшла, колькі яны заплацілі за яе. Але вось мне, ведаеце, цікава, па тых часах, 500 гадоў таму, гэта таксама быў дарагое задавальненне гэту кнігу набыць, ці не? Усё ж кніга-друк, ідэя была ў спрашчэнні, так? Конечно. Яно было дарагое, недарагое, але яно было, афордабл, оно было даступнае. Рэч у тым, што манускрыпт – это вельмі дарагая рэч. Так. Рукапіс – это вельмі дорага. І рукапіс, падарожнічаць з рукапісам не будзеш менавіта таму, што ён вельмі дарагі. Рукапісы былі прывязаныя да бібліятэк. Бібліятэк – это пераважна былі альбо манастырскія, якія-небудзь абацкія бібліятэкі, альбо прыватныя бібліятэкі вельмі багатых людзей, або універсітэцкія бібліятэкі. Ну і звычайна было вядома там, дзе які рукапіс знаходзіцца, і вам трэба было, калі вы хацелі з ім пазнаёміцца, перамяшчацца туды, дзе ён знаходзіўся, і там з ім працаваць, як навуковая праца была. А калі гэта ідзе кніга-друк, это ў любым выпадку многа асобнікаў, у любым выпадку іх можна купіць, іх можна перамяшчаць, іх можна там дзесьці перавозіць з месца на месца. Вот мы ведаем, што, напрыклад, з Біблія Лютера, якая дзесьці за 40 гадоў толькі ў Віттенбергскай друкарні, у лютэравскай уласнай друкарні, было там дзесьці 100 000 асобнікаў надрукавана. І тое, што вот як кожны немец, які ў той час яшчэ немцам не называўся, але хто як тады было рэфармацыя пашыралася, і это вельмі не падабалася каталікам, і вот мы ведаем там вот гэта такое абурэнне, што усе шаўцы, краўцы, нават жанчыны, усе, хто хоць трошку чытае па-нямецку, носяць этую Біблію ў складках вопраткі, уважаюць яе за абсалютную праўду і кідаюцца ў бойкі і спрэчкі тэалагічнага характару не толькі з манахамі і святарамі, а яшчэ і з дактарамі багаслов'я. То есть, як мы бачым, як нямецкая нацыя станавілася вакол гэтых перакладаў Бібліі, это яшчэ калі толькі пра Новы Запавет нават толькі гаворка, дзе не пра поўную Біблію. То есть мы бачым, як яны распаўсюджваліся. Потому што іх заўсёды ж можна было дадрукаваць, заўсёды можна было там, калі ўжо шрыфты ёсць, калі такія макеты ёсць, уже друкаваць это не было вялікай праблемай. А ў скарыны, это зноў-такі кожны новы асобнік, это зноў-такі это грошы. А так як ён друкаваў за грошы з нейкіх спонсараў, то есть сваіх грошай яго не было і быць не магло. Нават калі ў яго быў нейкі сямейны капітал, які яму быў дадзен, мы ведаем, што старэйшы сын, той за пазыкі якога ён потым сядзеў у турме, быў спадкаемцам бацькоўскага гандлю у Полацкага. Нават калі скарыну штосьці перапала, то наўрад ці каб сапраўды бізнес свой пачынаць. А это ж яшчэ і бізнес, это ж не толькі такая адукацыйная, інтэлектуальная і духоўная праца, это ж яшчэ мусіць быць і бізнес, то есть скарына мусіў гэтым займацца, і, конечно, гэта складана, потому што мы не ведаем, наколькі там паспяховым бізнесоўцам ён па сваёй прыродзе, па сваёй натуры быў. Выглядае, што не вельмі. Выглядае, што можа так, што можа ідэі ў яго былі добрыя, але для рэалізацыі в адзіночку ў яго не было сіл.
Вот, што, конечно, там ён раскручваў гэту вялікую працу. Все роўна ён сарганізоўваў працу. Ясна, што гэта, што ён не вырэзаваў, калі ён маляваў сам, то ён не вырэзаваў сам. Это, ну, можа, і вырэзаваў. Хаця, хутчэй за ўсё, у яго былі ўсё ж такі гэтыя майстры. Ён, так, ну, то есть это сапраўды вялікая праца. Это вельмі шмат розных спецыяльнасцяў разам. І мы не ведаем, якія былі наклады. Спадарня Ірына, а вось у гэтай малой падарожнай кніжцы Скарына сваю завядзёнку працягнуў наконт пасляслоўяў і Так. прадмоў ёсць яны таксама, так? Так. Але дату ён там не ставіць. А што за яны? Што там? Ну, ён гаворыць, што ён зрабіў. А проста што зрабіў, так. Так. Мгм. Так. А наконт афармлення? Ёсць афармленне, так, это уже яно зусім не такое раскошнае, як праскія бібліі, але таксама прыгожа зроблена. Скарына вельмі сур'ёзна ставіўся да афармлення. От ён жа там пачынае і абзацы, пагінацыю. Дарэчы, што цікава, што у этой капенгагенскай малой падарожнай кніжцы у пасхаліі асобная пагінацыя. 4 раздзелы ідуць, суцэльная нумарацыя старонак, а гэты 5 раздзел асобна. Вот. І зноў-такі мы не ведаем чаму. То есть, можа быць, гэта ці ва ўсіх асобніках была пасхалія, так? Ну, вельмі цяжка казаць, потому што як бы калі у нас недастаткова дадзеных. Можа, 22 год падштурхне даследчыкаў, як 17 год вельмі моцна падштурхнуў даследаванні, калі было 500годдзе ўвогуле Скарынавага кнігадруку. І моцна падштурхнуў, вельмі шмат што стала вядомым у 17 годзе, што раней не было. Як бы вот і чэхі, і італьянцы падлучыліся да даследаванняў, і праводзілі канферэнцыі, значыць, ну, спецыяльна вот нешта, вот, нейкія фонды былі на гэты на даследаванні. Можа, 22 год таксама падштурхне штосьці. І гэта было бы вельмі здорава, каб мы больш пра гэта ведалі, потому што пакуль што мы сапраўды вот неяк вось у нас вельмі шмат што яшчэ цёмнага у гэтым сэнсе, вельмі шмат. То есть мы эту книжку уже, дзякаваць Богу, ведаем, она уже ёсць, она ёсць в электронным выглядзе цалкам, яе цалкам можна знайсці, паглядзець, і яна вот і капенгагенская выкладзеная таксама вот цалкам, это малая падарожная кніжка, значит, можна з гэтым пазнаёміцца, пачытаць всё самастойна, паглядзець, якая там мова. Вот такая вельмі цікавая мова, як ён месяцы называе, генуарі, Октовер, так, значит, он піша это зноў-такі вот на ўсходні манер, это так, як і вот Біблія он піша, напрыклад, так, не Біблія і не Вівлія, а Біблія у празе. Так ён тут вот месяц Октовер, месяц генуарі, значит, вот на гэты на еўрапейскі манер. На лацінскі манер ён называе месяцы. Это ж таксама цікава, што вот мы глядзім, чаму ён месяцы называе на лацінскі манер. Вот так называе. Значит, а пасхалію робяць на ўсходні манеры. Вот у Скарына весь час вот такі вот, што мы ў яго заўсёды знаходзім і заходнія нейкія струмені, і ўсходнія струмені. Вот як Беларусь, вот она такая, таксама сама шматстайная і як бы шматкультурная, так, вот все традыцыі тут сыходзяцца, вот Скарына такі, вот у Скарына таксама все традыцыі сыходзяцца, і вот ён з усімі традыцыямі адначасова працуе. Ну, вот, значит, на ягоную думку, у тым часе это было, ну, натуральна і нармальна пісаць генуарі і Октовер, так. А навукоўцам цяпер разбірайся, так? Ну, это трэба разбірацца, конечно. А ці ёсць там ілюстрацыі? Цудоўныя заўсёды ў Скарына ілюстрацыі? Не, такіх, як у Бібліі, там няма. У праскай Бібліі, але ўвогуле ёсць. То есть афармленне ёсць, гравюры ёсць. А як вы думаеце, дарэчы, чытаў такое меркаванне, што Скарына мог таксама быць і мастаком? Як вы думаеце, гэта падобна да праўды ці не? Гэта вельмі падобна да праўды, таму што зноў-такі вот у праскіх бібліях, у праскіх выданнях ёсць карцінкі, пазначаныя сонцам з паўмесяцам, сонцам маладзіковым, так як мы кажам. І так, што яны гэтым пазначаныя, это гаворка пра тое, што это арыгінальныя малюнкі. Ёсць якія не пазначаныя. Што гэта аўтограф ягоны, так? Гэта як бы ягоны трэйдмарк, так. Ягоная марка. Тыя, што не пазначаны, это хутчэй за ўсё взятыя вот з таго шырокага ўжытку карцінак, якія былі вот у еўрапейскім кнігадруку. То есть ён іх мог браць дзесьці гатовымі. А тое, што пазначана ягоным знакам, гэта пазначана. І вот
Ну, лягчэй уявіць, што ён сам маляваў для гравёра, так? Што сам даваў карцінку, ці ён мастаку дакладна казаў, вот тут такі пастав твар, тут такі пастаў твар, тут такі пастаў твар. Што, в прынцыпе, таксама можа быць. То есть это можа быць, але хутчэй за ўсё ж такі Скарына маляваў сам. Но это, не будзем сцвярджаць. Лепш мы не будзем гэта сцвярджаць, таму што мы сапраўды гэтага... У нас ніякіх звестак пра гэта няма. У нас звесткі толькі... У нас звесткі вот то, што самі кнігі нам даюць. Вот, што з саміх кніг мы можам выудзіць, то і ёсць. Вот пра скарынавыя навукі мы ведаем, вот это экстраскарынавыя звесткі, так, это як запіс Кракаўскага універсітэту і запіс Падуанскага універсітэту. Вот это у нас ёсць. Запісу Падуанскага універсітэту мы ведаем, што ён там быў сакратаром дацкага караля. То есть мы гэта ведаем, так? Вызначыліся, што за Дацыя там? Данія ўсё ж такі ці? Ну, бачыце, як оно ўсё вакол Даніі круціцца, як і Пенгагенская пасхалія, то есть як бы і Данія святкуе ў гэтым годзе. Так? Конечно, так. Данія таксама адзначае Скарыну. Это якраз будуць, вот, і таксама 20-го якраз Данія святкуе. Вот, так што, Данія сюды далучаная. Так што тут, як бы, не прыдумляем мы нічога іншага. Это, такі на 100% мы не можам сказаць, але всё паказвае туды. Вот гэта таксама, як на Венецыю всё паказвае. Так? У нас нідзе Скарына не напісаў, што я Францішак Скарыну ў Венецыі рабіў тое-тое. Гэтага няма. Ці ў запісах Падуанскага універсітэту, што ён прыехаў з Венецыі. Гэтага няма. Ну, просто мы па логіцы, вот, ведаючы сітуацыю таго часу, ведаючы, што адбывалася ў Венецыі, што ў Падуі, то есть як бы ў Падуі там хутчэй, як это сказаць, такія інтэлектуальныя набыткі рабіліся, але яны рэалізоўваліся ў Венецыі. То есть як бы вот уласна такім практычным камерцыйным цэнтрам, конечно, была Венецыя, не Падуя. І ў Венецыі універсітэту свайго не было. То есть як бы Падуя была адначасова венецыянскім універсітэтам. А Венецыя была адным з найбуйнейшых цэнтраў тагачаснага свету. Наогул, вот такія з самых такіх вот прарыўных вельмі шмат у чым. Армянская кнігадрук таксама пачынаецца ў Венецыі на 5 гадоў раней за Скарыну. У 1512 годзе. Вот, так што, як бы, вот Венецыя была такім сусветным цэнтрам для розных праектаў, для вот стварэння некага гэтага новага часу. Ну і як бы мы вот, сыходзячы з гэтага, мы кажам, конечно, так, Скарына ў Венецыі быў і, значыць, венецыянскую традыцыю ведаў. Але нідзе ў нас это не напісана. То есть мы гэта гаворым толькі таму, што надзвычай цяжка уявіць, што магло быць інакш. Вот гэта таксама і тут, калі мы гаворым пра все скарынавыя рэчы, вот у нас біяграфіі Скарыны напісанай за ягоным часам няма. У нас, напрыклад, няма там ліставання Скарыны з Эразмусам з Роттердаму. Вот каб у нас было ліставанне, было б. Нават там ліставанне ці ягоныя віттенбергскія прыгоды, каб былі занатаваныя. Так яны занатаваныя, што мы толькі ведаем тое, што там напісана. Што вот Лютер яго першы раз прымае добра, а другі раз просіць бурмістра выгнаць Скарыну з гораду. Значит, штосьці зноў не задалося, так? Вот это мы ведаем. А больш проста мы канкрэтна нічога не ведаем. І мы просто оно ж даследаванне, оно і ёсць даследаванне. То есть мы глядзім, што адбываецца, мы глядзім на кантэкст вельмі уважліва, на кантэкст і кнігадруку, на кантэкст рэлігійнага кнігадруку, на кантэкст прамысловасці таго часу. Мы на ўсё гэта глядзім, мы даследуем, якім горадам была Вільня. Чым была Вільня таго часу, гэтыя 20-е гады 16-го стагоддзя. Што адбывалася ў Вільні. Мы ведаем, што туды, напрыклад, прыязджае Парацельс. Самы славуты медык свайго часу, ён прыязджае туды і там мае некую спрэчку з мясцовымі дактарамі медыцыны. Значит, дактары медыцыны там былі. Сказаць, што Скарына быў, мусіць, адзіны доктар медыцыны, калі ён быў у Вільні, не, потому што ёсць звесткі, што Парацельс з кімсьці дыспут меў, значыць, яны былі. Значыць, некае гэтае штосьці паралельна, што адбывалася ў Европе, адбывалася таксама і ў Вільні. Але кнігадруку не было. Бачыце, такіх рэчаў не было. Кнігадрук інтэнсіўна пачынаецца пазней. Калі ўжо рэфармацыя раскруціла гэты кнігадрук неяк па ўсёй Европе, тады, калі вся Европа прачынаецца, тады прачынаецца таксама і Вялікае княства, як мы ведаем, ужо пад канец стагоддзя, там ужо вельмі шмат што адбываецца. 1563 год, это у Берасці друкуецца, ужо ў берасцейскай друкарні, усталяванай друкарні, друкуецца Радзівілаўская Біблія. Мы ведаем лоскую друкарню Сымона Буднага. У Цяпіне
Васіль Цяпінскі робіць друкарню, штосьці друкуе. У Нясвіжы друкарня, і там уже цэлы шэраг кніг выдаецца. То есть мы ведаем, што ўжо друкарні па ўсёй краіне, можна так сказаць, так? Калі ўжо ў Цяпіне ёсць, то ўжо можна казаць, што і па ўсёй краіне. То есть друкарні ўжо многа. Ну гэта 60-е, 70-е гады. То есть гэта ўжо здорава пасля Скарыны. І потым ясна, што вот уже 80-е гады статуты Вялікае княства выходзяць, якія там робяцца прарыўнымі для Европы, там не толькі для Вялікае княства. Новым словам вот у юрыспрудэнцыі, у правазнаўстве, так, еўрапейскім. Але вот гэтыя 20-е гады гэта яшчэ не. Гэта яшчэ як бы вот гэтыя павевы там толькі-толькі пачынаюцца. Ну это і пачынаюцца менавіта з Карынам фактычна. Вот ён это всё і пачынае. Ну але тое, што ён з'язджае з Вільні, значыць всё ж такі мусіў з'ехаць. Гаспадарня Рыда, я гляжу, што у нас ужо так час трошкі падходзіць. Я вас попрашу напрыканцы вельмі цяжкое такое просьбу трошкі так падсумаваць, чаму Францішак Скарына натхняе беларусаў, а натхняе нават на сабе магу сказаць, натхняе вельмі. Спецыяльна ездзілі ў Падую паглядзець у гэтай залі 40 яго не партрэта, як это сказаць, выяву поўны рост, так там. Ну партрет, парадны партрэт, так і таксама з вами дзякуй вялікі трохдзённы расповед пра Скарыну за гэты у Прагу. Ну сапраўды натхняе. Чаму? Можаце сфармуляваць, што ў ім такое, што праз 500 гадоў вось гэты палачанін настолькі беларусам цікавы? Ну тут як бы два складнікі. Адзін гэта по-любому всё, што ёсць, тое, што прывяло нас туды, дзе мы ёсць, то есть все мінулае, это заўсёды цікава. Это заўсёды вельмі важна. То есть незалежна ад таго, Скарына ці не Скарына, ці значит, само па сабе 16 стагоддзе вельмі цікавае, потому што ў 16 стагоддзе свет мяняецца. 16 стагоддзе просто вось як бы паварочвае кірунак чалавецтва вот у іншы бок і ў той бок, вот вынікам якога ёсць наш час па сутнасці. І таму все, што адбывалася ў 16 стагоддзе, нам цікава. Все, што адбывалася да 16 і пасля 16 нам таксама цікава. То есть гэта у любым выпадку даследаванне мінулага, гэта даследаванне саміх сябе. То есть кожны мы заўсёды знаходзімся вот на фронце, ці на вяршыні той гары, якая расла вот стагоддзямі нас сюды правяла, ці на фронце вот таго руху, якім мы ішлі. Ну, у любым выпадку мы ёсць вот на этом канечным прадуктам вот всяго развіцця папярэдняга. І таму гэта все, калі мы хочам ведаць, хто мы, што мы і што нам рабіць далей, і куды нам ісці далей, нам трэба даследаваць мінулае. У любым выпадку. Это одна рэч. Другая рэч это сам Францішак Скарына. Францішак Скарына, вот як з таго, што мы ўжо сёння казалі, зразумела, што гэта надзвычай цікавы персанаж для ўсёй Европы 16 стагоддзя. Ён стаў майстрам ці паспрабаваў сябе ў вельмі многіх галінах чалавечай веды. Это вот сапраўдны рэнесансны персанаж. Вот калі мы кажам, вот рэнесансны персанаж, рэнесансны розум. Пра рэнесансны розум мы разумеем, калі мы так гаворым, што гэта вельмі жывы розум, які даследуе свет у самых розных галінах. Это не тое, што вот ён батанік і батанік, напрыклад. Вот быў бы Скарына вот праскім садоўнікам, вот садоўнікі все равно было бы здорава, все равно бы даследавалі. Але вот глядзіце, што мы ведаем з яго. То есть ён дзесьці, вот это кракаўскі бакалаўрыят зрабіў, мы ведаем, што ён робіць далей да Падуі, мы ведаем, што ён ужо доктар філасофіі. Значыць, ён дзесьці робіць дактарат па філасофіі. Значыць, што ён у гэтым, як доктар філасофіі робіць, мы не ведаем. Але у сваіх паслясловіях ён потым піша, што доктар медыцыны. Гэта для яго важна. Не доктар філасофіі, а доктар медыцыны. Значыць, ён медык. Ён уявляйце сабе, калі ён медык, калі ён потым робіцца вот в натуральных навуках, якія толькі-толькі пачынаюць развівацца, то есть ён развівае сабою сваю працу, развівае натуральныя навукі у тым часе, а ён пры гэтым філосаф. Так, ён пры гэтым піша вот, у сваіх прадмовах, ён столькі закладае мудрасці, ён столькі закладае веды, у сваіх прадмовах да Бібліі ён па сутнасці дае найлепшую універсітэцкую веду таго часу і дзесьці яе прасоўвае наперад. Ён піша там
піша, вот скажем, пра кнігу піша, вот і тут яна па-гебрайску завецца так, па-грэцку завецца так. І што гэта такое? Ён расказвае, чым гэта важна. Значыць, ён як бы, калі робіць, вот, што ўвогуле вельмі дзіўна робіць апалогія Бібліі, вот кажа, чаму чалавеку трэба чытаць Біблію, напрыклад. І ён расказвае, чаму яе трэба чытаць. Таму што яна важная для чалавечага жыцця, таму што яна вам дасць такія веды. І, значыць, і вот яго задача менавіта вот эту чалавечую веду зрабіць абавязковую, пашырыць, прасунуць, каб людзі мыслілі, каб людзі штосьці рабілі. І вот уяўляйце сабе, вот натуральныя навукі, медыцына, маляванне, кнігадрукаванне, філасофія і спроба некага таксама пашырэння гандлю, то есть ён настолькі у многіх рэчах стаў слаўным, але ў кожнай з іх, вот калі гаворка ўласна пра кнігадрукаванне, ён не паўтарае нікога. Ён выбірае сабе нейкія ўзоры, вот, якія яму падыходзяць, то есть ён не з нуля пачынае, калі ў празе робіць не кнігадрукавання, не пераклады Бібліі, ўжо да яго гэта рабілася, але ён робіць гэта так, як не рабіў да яго ніхто. Ён робіць штосьці прасоўвае наперад, вот суцэльную пагінацыю, там, напрыклад, ён робіць, там і робіць на абзацы дзеліць, то есть ён робіць все зручным для чалавека, зручным для чытання. Ён весь час тлумачыць, што ён робіць. То есть ён адзін з вельмі яркіх, добрых мысляроў свайго часу. І таму, конечно, гэта цікава. А яшчэ цікава пра Скарыну тое, што гэта вот такі выразна еўрапейскі чалавек. Што гэта чалавек, вот гэта менавіта еўрапейскага кшталту мыслення, еўрапейскай адукацыі, які ў кантакце з еўрапейскімі буйнейшымі персанажамі, і якога ведае Европа, і старая Европа, і вот там тая самая той самы Кёнігсберг, там толькі нараджаецца свая новая цывілізацыя, яго адразу запрашаюць, значыць, вот, калі яго запрашаюць вот на самых высокіх узроўнях, значыць, зразумела, што ён вядомы чалавек. І нам, конечно, гэта вельмі важна. Это вот тое, што вот ён такой шырокі рэнесансны персанаж. І трэцяе, што нам важна, што ён просто, вот мы кажам пра Беларусь як пра кніжную краіну. У нас кніжная культура вельмі была развітая, уже пачынаючы 16 стагоддзя, зрэшты і раней. У нас рукапісная кніга таксама была вельмі шанаваная і вельмі добра развітая. Але і потым тыя друкарні, якія потым у 16 стагоддзі, это фантастычна прыгожыя друкарні, там все эти куценскія, там все эти магілёўскія, аршанскія, так, вот гэта ў гэты бок. Вельмі многа іх, вот сапраўды, калі я кажу, што па ўсёй краіне, сапраўды па ўсёй краіне, некаторыя робяцца вельмі славутымі. Яно таксама як бы вот пачынаецца все ад Скарыны, то есть ад Скарыны можна пачынаць просто вот новы адлік развіцця краіны. Таму як бы Скарына вот у самым падмурку вот гэтага новага часу краіны. То, што ён, вот, напрыклад, калі мы чытаем, вот летась у нас было 100годдзе эсею Ігната Абдзіраловіча «Адвечным шляхам» у 21 годзе. Вот ён такі канцэптуалізуе беларускі шлях, і ў яго асноўны персанаж Скарына. То есть ён са Скарынам як бы весь час гаворыць. Вот, што Скарына прапановвае, Скарына бачыў Беларусь. Скарына, вот ён як бы цэнтральны робіцца потым і ў пазнейшых. Вот там на некалькі стагоддзяў ён забываецца, фактычна не згадваецца. Але калі вот на пачатку 20-го стагоддзя Беларусь пачынае, уже мадэрная Беларусь пачынае сябе пераасэнсоўваць, яна як бы бярэ таксама сваім пунктам адліку Скарыну. То есть то, што да Скарыны было, это цудоўна, оно прыводзіць да Скарыны, а тады Скарына ўжо фактычна робіць вот гэтую, робіць падмуркі, закладае падмуркі новай Беларусі. Таму, безумоўна, Скарына для нас вельмі важны. І даследаванні паказваюць, што Скарыну гэта ледзь не адзіны беларускі гістарычны персанаж, якога ўсе беларусы ведаюць і да якога ўсе беларусы пазітыўна ставяцца, які ёсць, вот такім, як так сказаць, тварам Беларусі. Вот таким вот неким гістарычным абліччам і гістарычным культурным абліччам Беларусі. Вот ён, і гэта постаць, якая сапраўды яднае ўсіх беларусаў. У ім няма ніякіх падзелаў там на канфесійнасці, на ці што-небудзь яшчэ, вот, што стала раптам модным у 21 стагоддзі, чаго не было раней ніколі. Так? Скарына некая вельмі моцная аб'яднаўчая постаць. В адрозненне ад іншых, якіх там хтосьці вот пачынае там дзяліць. Скарыну немагчыма падзяліць, таму што ён і там, і там, і там, і там, вот як вся Беларусь. Ён і такі, і гэтакі, і яшчэ вось такі, а і яшчэ зверху, і яшчэ туды, куды мы яшчэ не дадумаліся. То есть ён там уже ёсць. І вот Скарына сапраўды это вобраз Беларусі. Вот згадайце, як у 17 годзе быў гэты ліст
там беларускай грамадскасці шмат подпісаў накіраваны там ва ўсе адпаведныя дзяржаўныя структуры з просьбаю назваць менскі аэрапортам імя Францішка Скарыны. Вот як бы вот это вельмі пашыраная рэч у свеце называць аэрапорт галоўным персанажам гэтай зямлі, вот куды вы прылятаеце. Так, вот там ці Шарля де Голля, ці Леонардо да Вінчі, ці там, значит, вот, і вот было б вельмі лагічна, каб калі вы прилетаеце в Беларусь, вы прилетаеце на землю Францішка Скарыны. То есть, и, конечно, вот и Францішак Скарыны это, по сутнасці, вот такое самое, ну, видать, самый лепшы твар Беларусі, самый лепшы імідж Беларусі, самый лепшы персонаж Беларусі. І вот, як показывае практыка, самый любимый персонаж Беларусі. Дзякуй, спадарня Ірына, за гэту цудоўную гутарку, за гэты гімн Скарыне. Можна так вызначыць. Дзякуем вялікім. Ну і ўжо час у нас скончыўся, то будзем развітвацца. Добрага вам дня і з Богом. Дзякуй, з Богом.